вельмі шкада, што мы згубілі гэтага чалавека, і безумоўна гэта вялізная рана на сэрцы беларускай журналісцкай супольнасці. Давайте, может быть, свою дань уважаем. Хорошо. З Павлом мы знаёмы каля 20 гадоў. У 97 годзе ён здымаў маладафронтаўскія акцыі, мы збіралі подпісы за яго вызваленне з турмы. З тых пор час ад часу сустракаліся. Канешне, забілі зорку. Забілі не толькі грамадскага дзеяча, а патэнцыйнага палітыка. Забілі чалавека, які ўплываў вельмі моцна на беларускае незалежнае грамадства. Таму гэта, канешне, удар у самае сэрца. Нават нельга было падумаць, што вось такім чынам мы сустрэнемся з Павлом у Мінску, і менавіта такой будзе ягоны шлях дадому. Несправядліва, такога не павінна было быць, але напэўна ёсць людзі, якія жывуць такое яскравае, такое хуткае, такое насычанае жыццё, што лёс ім адмервае не шмат гадоў. Я не ведаю больш яскравага журналіста тут у нас у Беларусі, і ўвогуле, на мой погляд, у засуверэнныя часы больш яркай зоркі ў нашай краіне не было, чым Павел. Наогул няма такіх слоў, якімі можна было б выказаць тое гора, якое спасцігла нашу краіну, Павла, яго сям'ю, усіх нас сябру. Я думаю, што будзе гарець зямля яшчэ пад нагамі тых і не аднойчы, хто пайшоў на такое нечалавечае злачынства. Ну, а табе, Павел, нехай наша родная зямелька будзе пухам. Несмотря на то, что Павел в последнее время очень долго не жил в Беларуси, жил в России, потом на Украине, это был патриот Беларуси, который думал о Беларуси, хотел сделать нашу страну лучше, чтобы в ней комфортнее жилось людям. Это была яркая личность, которая из немногих, которые есть вообще в мире, это проценты людей, за которыми, которых могут вести за собой людей, которые делают историю сами, которые ее продвигают вперед. И поэтому для меня это очень такой яркий человек. Ты знаешь, я потерял коллегу. Это иногда даже больше, чем просто там приятель, друг и тому подобное. Я потерял отличного, прекрасного профессионала, с которым не работал вместе, но с которым мы шли параллельным курсом, который мне много помогал, кстати, потому что очень много материалов для фильма «Обыкновенный президент», например. Это материалы того корпункта, в котором Павел был руководителем, и он открыл для меня этот архив. То есть я ему очень благодарен по-человечески за это. Павел заўсёды быў прыкладам, як трэба працаваць у журналістыцы. Калі казаць асабіста пра мяне, то я заўсёды вучыўся ў Павла рабіць і весці інтэрв'ю. У яго гэта выдатна вельмі атрымлівалася. І Павел заўсёды быў адкрыты да дапамогі.
калі трэба было яго нейкае, ну, альбо каментарый, альбо звярталіся да яго, каб ён падказаў чыйсьці нумар, ці падказаў эксперта, да каго як выйсці, Павел заўсёды быў адкрыты. Вельмі шкада. Гэта сапраўды для журналістыкі вялікая страта. Павел быў з'яваў у беларускай журналістыцы, да і не толькі ў беларускай. Ён спачатку рэалізаваўся у нашай краіне, потым стаў вядомым журналістам у Расіі, потым ён стаў вядомым журналістам зноў-такі ва Ўкраіне. Але, на жаль, так атрымліваецца, што ў кожнай з краінаў ён атрымаў ворагаў, і ну, гэта проста жудасна тое, што здарылася. Але, паўтаруся, гэта была з'ява, гэта была асоба вельмі натхняльная асоба. Я па сёння не магу адысці ад гэтай інфармацыі пра тое, што здарылася, ад гэтай страты. Сёння столькі разоў прагучалі словы, што забрала смерці, сышоў з жыцця чарговы, адзін з лепшых людзей. Я думаю, што з беларускай журналістыкі сапраўды сышла вельмі, вельмі яркая зорка. Павел быў, я думаю, застанецца гонарам для кожнай рэдакцыі, у якой ён працаваў, і для беларускай асацыяцыі журналістаў таксама. На жаль, мы чарговага свайго калегу проста не ўратавалі. І зараз вось гэты боль, ён пашырыўся побач з трагедыямі Зміцера Завадскага, Веранікі Чаркасавай. Ну, зараз дадаўся Павел Шарамета.